Беларусацэнтрычны праект «Рацыя» на сувязі са студыяй аналітык, грамадскі дзеяч Сергей Бульба. Вітаю. Дзень добрый, вітаю. Сергею, все гавораць пра перамір'е, все суб'екты. Маюць на ўвазе рознае, канешне, пад гэтым паняццем. Так, расейцы замарозку вайны, украінцы там называюць гэта планам перамогі, заходнікі пра гэта гавораць. Працэсы ідуць у нейкім фармаце, нешта вот такого кшталту, па ідэі, павінна адбыцца, так? І Беларусь побач, і Беларусь задзейнічаная ў гэтых працэсах. Мы можам увогуле сёння пралічыць, што можа адбыцца ў Беларусі ў 24-25 годах, нейкія базавыя сцэнарыі ці вось абсалютная непрадказальнасць. Лукашенко не атрымаў дабро ад Москвы на 7-й тэрмін прэзідэнцтва. І ён рэальна мітусіцца, паміж разрываецца на шпагаце, што называецца, паміж Захадам, паміж Украінай, якая ў прынцыпе недзе пагадзілася ў тым ліку лабіраваць ягоныя інтарэсы перад Захадам, да. У якім сэнсе? Да ў самым прамым это самае. Лукашенко змог давесці то самае адпаведным службам, што украінскім, што польскім, про тое, што не работайце актыўна супраць мяне, інакш калі заваліце мяне, то не будзе мяне і адпаведна не будзе Беларусі, і будзе тут расійская тэрыторыя, а вам это не трэба. І вот этот аргумент наши суседзі прынялі. І ён калі шчыра, вот этот аргумент, што мы можам супрацьпаставіць ім? Калі тыя ж украінцы, якія дагэтуль не арганізавалі сустрэчу Зеленскага, прэзідэнта Зеленскага з Тихановскай, тая ж Польшча, усе ж бачаць, усе рэальна разумеюць, што ў Беларусі няма на сённяшні дзень такой сілы, якая прыйшла, пераняла ўладу з рук Лукашэнкі, неважна якім метадам, сілавым, не сілавым, але ж якая самая галоўная была б здольная ўтрымаць потым Беларусь ад знішчэння Расіі. Все ж рэальна разумеюць, што такой сілы няма. Все. Таму яны, скажем, заходзяць з найменшага зла. Лукашенко для суседзяў на сённяшні дзень, да, скажем так, юродзівы, але ж, якому чалавек, якому не можна верыць, але ж сітуатыўна яны ўсё роўна будуць, скажем, неактыўна супрацьдзейнічаць. Да, Лукашенко сапраўды на сённяшні момант разрываецца. Дуда давёў да Сі Цзіньпіня про тое, што ваш смотряшчы за этим кавалачкам тэрыторыі, менавіта ён шкодзіць вашаму транзіту цягнікоў па цераз беларускую тэрыторыю на еўразвяз. Кітай паставіў пытанне, мы бачым, што за гэты год уже 9 кітайскіх дэлегацый было. І прэм'ер прыязджаў, і пасол ужо прасіўся на сустрэчу з новым беларускім міністрам замежных спраў, для таго, каб спраўдзіць, як прасоўваецца тое, што патрабуе Кітай. А Кітаю Беларусю важна тут толькі адно, як транспартны хаб, і каб кітайскі транзіт па беларускай тэрыторыі ішоў бесперапынна. Все. І Лукашенко тут попадае якраз з той ж нелегальнай міграцыі, ён попадае зноўку такі на вельмі такі шпагат. З аднаго боку, это інтарэсах Москвы, уся это нелегальнае разгойдванне нелегальнай міграцыі. А з другого боку, у інтарэсах Китаю ўсё ж таки, каб беларусы з палякамі жылі взаемаразуменнем, каб не было пагрозу з польскага боку про тое, што яны ўвогуле возьмуць раптам і перакрыюць мяжу. Што то такі кітайцы ж пацерпяць, а не. То бок Лукашенко на сённяшні дзень ён разрываецца паміж адным, другім, трэцім і чацвёртым. Чаму ён то гаворыць про тое, што збівае нават расійскія дроны, то пры гэтым ужо Пушыліна зноўку прыймае. То бок ён пастаянна хоча дэманстраваць Москве, што ён вельмі для яе патрэбны. Як это зрабіць, мы з вами бачым. То з аднаго боку гвалт стаіць пра тое, што Украіна на беларускім накірунку трымае 120 000 сваіх военнослужбоўцаў. А потым, калі Лукашенко раптам заяўляе, што ён адвёў свае войскі ад украінскай мяжы, і што? Так гэта ж атрымалася яшчэ значна болей шкоды для самого Лукашэнкі. Таму што тыя русакі, аблавухі, якія слухалі про 120 000, якія стаяць украінцаў на беларускай мяжы, і што яны вызваліліся, таму што Лукашенко зняў аж на 3000 сваіх войск, іх там было. І яны пайшлі на Курск. То бок ён атрымаў у плечы з расійскага боку. Усе ТЗ-патрыёты паднялі гвалт, што Курск адбыўся толькі таму, што Лукашенко зняў войскі з украінскага накірунку.
Баланс на Э, падманах атрымліваецца такі, да? І што што Абсолютно. выйдзе з гэтых усіх развілак? Утрымае ён баланс ці разарвецца? Розная дзе інфармацыя тое што да для яго ж вельмі важна каб Москва падтрымала тому што ну мы узгадаем што ў прынцыпе то ягоныя выбары і прызнавала то першую чаргу Расія і там трошку краін постсавецкага ну. А зараз адносіны з Кітаем мы бачылі што Сі Цзіньпінь лепшая сябру Александра Григоровича нават з днём нараджэння не павіншаваў як так от табе і стратэгічны партнёр всепагодны блин і лепшы сябар асабісты да ну. То бок это дэманстратыўна было зроблена мэта накіравана каб паказаць да што таварыш вы не выконваеце тое што мы вам сказалі на сённяшні дзень ну вот глядзім за рухамі Лукашэнкі ён сутаргава ён же ж быў для яго вельмі важна было у гэтым годзе праверыць наколькі ягоная ўся сістэма жыццяздольная пасля 2020 года от той ПТСР які у яго посттравматыка якая засталася пасля 20-го года яна ўсё ж таки глубокая была для яго ён же ж пачаў бы верыць што ён там это пасля пана Бога другі напэўна ну можа трэці Ну і пасля дагэтуль Пуціна яшчэ, верыць. да. Напэўна да але ж ну можа часам ужо сумняваецца можа там яшчэ это узгадывае што там нейкія лахтамі пасярэдзіне ўцісаўся сэнс не ў гэтым сэнс у тым што ён праверыў да адзіным выбарчым днём ён праверыў што ягоная сістэма падпарадкоўваецца што вот этой хваляй рэпрэсіяў удалося выціснуць з Беларусі практычна усіх хто быў не згодны зараз же КДБ працягвае зачышчаць он недавно глядзі это самая была чыстка сярод работнікаў архіву здавалася б ну якая крыўда шкода можа быць ад вот этих вот работнікаў інтэлігентных І работнікаў настаўнікі і вайскоўцы. якія не да якія нават у падзеях 20-го года не прыймалі ўдзел тому што баяліся але ж ну яны просто беларускамоўныя ну вот так склалася это самае яны беларускамоўныя такіх нават просто звальняюць за тое што яны по-беларуску вядуць свае сацыяльныя сеткі то бок беларуская мова зараз для беларускага КДБ это як бы прыкмета таго што чалавек небяспечны для іх не мацца все то бок пра што мы тым не менш вяртаемся Лукашенко да праверыў жыццяздольнасць сістэмы яны правялі это выборы ў мясцовыя саветы яны выбралі всенароднае сабранне пры этом нават паўстала пытанне яны ж пачалі там юрыдычна абмяркоўваць якая пасада самая важная у Беларусі это ўсё ж таки кіраўнік ВНС ці прэзідэнт і по-моему они ўсё ж таки пагадзіліся што кіраўнік ВНС это ну вот прям вот это ну сам пан Бог ну Бог отец и воинский начальник да ну але ж это аказалася мало на сённяшні дзень Лукашенко працягвае сваю мітусню пагаворваць што ён хоча прызначыць выбары недзе на люты 25-го ён спяшаецца каб Москва не паспела быццам бы нікога раскруціць новы ніякі сюрпрыз выставіць але ж пры гэтым мы што бачым мы бачым што ўжо размова пайшла пра тое што перад выбарамі прэзідэнта будзе ўсё ж таки плануецца правесці якраз паседжанне всенародного сабрання ВНС то ён там Лукашенко хоча каб менавіта там каб народ быццам бы яго попрасіў вот ўсё ж таки заняць абедзве пасады і на ВНС і на прэзідэнцтва да ну але ж тут ёсць ну вот доўга нам усім расказвалі пра Качанову што это Качанову там Москва адобрыла ўсё Москве яна падабаецца ну мы бачым што яна пачала знікаць з экрана бок яе не раскручваюць явно а на сённяшні дзень ну што называецца под дываном ідзе інфармацыя што быццам бы Москва мае сентымент для ўсіх выхадцаў былых з КДБ ну паколькі Путін сам ФСБшны клан это КГБшная тая ж шобла то ў прынцыпе яны разглядаюць кандыдатуру Сергеенкі да таго самага які быў намеснікам по КДБ потым АП узначальваў адміністрацыю прэзідэнта І Рыжанковы крутой яшчэ ну, там але з боку прыпёку. Да. Але ж ну вот літаральна днямі з'явілася ўсё ж таки больш-менш такая мне падаецца інфармацыя якая дастатковая увагі это тое што Москву у тым ліку цалкам задавальняе сённяшні галоўчык то бок яны сапраўды шукаюць кампрамісную фігуру якая будзе як бы так ну быццам бы Лукашенко пры гэтым будзе дастаткова спакойны ну але ж хіба з Назарбаевым не так было
Вот тут мінскія чыноўнікі якраз і гавораць зараз пра казахскі сцэнар, таму што ну вот паставіць таго якраз цяперашні кіраўнік Казахстана, ён же таксама быў прэм'ерам, да? Штосьці Кім ён блізу быў? таго. Ну, Прэм'ер-міністр. нейкую такую. То вот, магчыма, ўсё ж таки яны разглядаюць, што Галоўчынка і стане якраз тым пераемнікам. Ну а далей што пайшло? Далей пайшло явна не па плану Назарбаева, я так разумею. Увесь ягоны клан выкінулі ад улады. То бок Лукашенка ў дадзеным выпадку з Галоўчынка, ён што, рызыкуе нарвацца на такое ж ці? То бок, разумееш, ён, ну, такое ўражанне, што ён сам не... Чаму вот это сутаргавае, то адно, то другое, то ў адзін бок паляцеў, то ў трэці, то ў чацвёрты. То вельмі спадзяецца, што ён стане суб'ектам на перамовах паміж то самае, паміж Кіевам і Масквой. Ну, ясна, для чаго ён хоча, таму што яму трэба любая легалізацыя, нават не да юра, хаця б дэ-факта, то легалізуйце мяне хаця б дэ-факта, да. Прызнайце, легітымуйце, да, што я ўсё ж таки, да, вот, кіраўнік краіны, да. Ну, слухайце, чым усё это закончыцца, ну, ніхто ж не ведае. Ну, Лукашенко ў такой складанай Да. сітуацыі, згодна тваёй аналітыцы, а я і не супраць. І Галоўчанка не найгоршая фігура, чалавек гісторыяй цікавіцца. Ведае, што гісторыя наша пачалася не з Другой сусветнай вайны, а на 1000 гадоў раней, як мінімум. І ну не проста Лукашенку, так, просто от складанае становішча, от святы Александр Мучаніча Шклоўскі. І з украінцамі здолеў дамовіцца, і з палякамі там дамаўляецца. А рыхтуе, магчыма, жудасныя рэчы. Вось у нас выйшла папярэдняе відэа на рацыі з Вадзімом Кабанчуком, вось які ў аб'яднаным пераходным кабінеце займае пасаду прадстаўніка па нацбяспецы і абароне. Я ведаю, як ты ставішся да аб'яднанага пераходнага кабінета, але чалавек ва ўкраіне, там кантакты, вайскоўцы, эксперты і гэтак далей. Кабанчук сказаў, што ёсць інсайды, што на Палесе, на заходнім Палесе, я так разумею, гутарка пра Пінск, вось у гэтых ядравых савецкіх шахтах вядуцца работы, каб прымаць туды зброю. Вось такая небяспечная сітуацыя. А ракеты там былі, захоўваліся ж стратэгічныя. Як ты ацэньваеш імавернасць ядравых пагрозаў, што ядравая вайна можа з Беларусі пачацца, а калі такое здарыцца, і калі вось дакладна пра гэта ведаць, то ўсё, можна ніякія інтэрв'ю не запісваць. Як ты ацэньваеш? Ген, я расцэньваю это як і псо. Ага. Я неадводна паважнага украінскага аналітыка, неадводна генерала украінскага не чую інфармацыі пра тое, што ў Беларусь завозіцца стратэгічная зброя. Я таксама быў скарыстаўся неправеранай інфармацыяй. Вот мне нашы зямлі сябры паднялі гвалт, што там вот на трасе бачылі, што вязуць это самае два тополя. Тополь, нагадаю, это стратэгічныя ракеты. И рассказывали мне, что по дороге как раз то самое за Слуцком была база, где стояли как раз стратегии, а лишь база это шахтная. Самое первое сумнение это то, что зараз никто шахтные ракеты уже не скористовывает, потому что она становится мишенью одразу, як яна проезжает туда раз. То бок я лечу, что это такое вот и псо якось свядома нехто укидывае, ну раз через меня укинули, зараз может вот через кабинет, через Вадима укидывают, ну. Не шахтная, я не веру то, что нехто стане шахтные ракеты цягнуць. Я абмеркаваў тады адразу з украінскімі афіцэрамі эту сітуацыю. Яны кажуць, ну да, яны могуць з таго ж Капусцінага Ярова адвалакчы это самае тополя, таму што у іх на ўзбраенні заходзіць это новы ярс. Таму яны кудысьці это тополя мусяць засунуць. Але ж, ну, ўсё роўна пагадзіся, калі это самая сараканожка, якая валачэе эту ракету, яна здольная сама запускаць. І не трэба ракету хаваць у шахты. Таму, калі паступае з Беларусі інфармацыя пра тое, што рэстаўруюць і як бы так падымаюць базу для шахтнага запуска ракеты РСН, то ўсё это ўжо трэба, это ўжо выклікае. Ну, это добра, калі так, таму што калі, не дай Бог, па Беларусі удар аналагічнай зброі, як гэты тополь, но это ж наступства жудаснае, это ж, як я паўтаруся, это можна ўсё, інтэрв'ю не запісваць. Евген, я і тады прыводзіў гэты аргумент, што для тополя не істотна адкуль стартаваць. То бок ён з усходняй Смаленшчыны пойдзе ці это самае, ці з заходняй Беларусі, для тополя это не істотна.
у яго далечыня палёта там 10-12 тысяч кілометраў, то яму ўсё роўна адкуль стартаваць. То бок стратэгічна это ніякай задачы не вырашаецца. То бок, ну, хутчэй за ўсё, это да, это максімум МПСО, не больш таго. Сергею, ну, відавочна, по-мойму, што ў Пуціна, ды і ў Лукашэнкі ёсць план А і план Б. План А – гэта замарозка вайны. Вось глядзі, як яны зараз все намаганні на гэты Донбас. Вось гэта Пакроўска-Курахоўскі напрамак, там жудасныя баі, вось тое, што да мяне даходзіць. Там кашмар, што адбываецца. Кінулі ўсё магчымае. Людскія рэсурсы зноўку трупы штабелямі. Так? Усю магчымую зброю, якая ёсць, апроч ядзернай. У апошні бой пайшлі просто там. Такое складваецца ўражанне, ну, каб взять важныя высоты, каб выйсці там на адміністрацыйныя межы Донецкай вобласці ці што. Другі элемент, што б'юць па мірнай інфраструктуры, па энергетычнай, каб узімку украінцы замёрзлі. Хочуць замарозкі вайны з нейкіх прычынаў апантана. Ну і гэта для Лукашэнкі добры варыянт. Пакуль да новай вайны будуць рыхтавацца, ён, у прынцыпе, нібыта можа захоўваць уладу, калі Расія яго не скалупне. Ну, калі ў Пуціна не выйдзе, все, адна казырная карта застаецца, беларускі плацдарм. Нешта мілітарнае паспрабаваць з Беларусі, зноў-такі ядравая гэта гісторыя. Мы ж не можам адмаўляць тое, што можа быць ядравы сцэнар. Як ты думаеш, ці блізкая Беларусь да вайны, ці все-таки гэта малаімаверна? Я не думаю, што блізкая. Мы пачалі нашу размову з таго, што Лукашенко, Путін не адобрыў 7-й прэзідэнцкі тэрмін. Якраз вот эта інфармацыя, я нашу першую чаргу, ёй зараз валодаюць якраз сілавікі лукашэнкаўскія. І вот сярод іх эта інфармацыя якраз стала такім своеасаблівым водораздзелам. То бок тыя, хто работае на Москву, это якраз усё, што звязана военная контрразведка, усе это ГРУ, ўсё это то, што на беларускай тэрыторыі, яно узмацніла якраз работу па зачыстцы, у тым ліку беларускіх сілавых структур ад усіх неугодных. Ідзе зачыстка, ну вот я ўжо маўчу пра старшае афіцерства, там усё зачышчана, там ніхто не праскочыў. Нават это самое опускается уже до ўзроўню сярэдняга і малодшага афіцерства. Вот этой размовы про тое, што інфармацыя была прасачылася про Заслонова, по-моему, это самое, на Вітебшчыне арыштавалі афіцеру. Потым это самое, Воложин, камандзір часткі, сядзіць за здраду радзіме, яго судзяць зараз. У Лунінцы былі арышты сярод афіцераў, то бок вот эта самая публіка вядзе зачыстку беларускага міністэрства абароны ад усіх. Ад неугодных якіх? Ад неугодных прабеларускіх, беларусацэнтрычных, прарасійскіх? Беларусацэнтрычных, якраз прарасійскія, я ж сказаў, што это якраз займаецца ВКР, военная контрразведка, яны якраз і зачышчаюць ад усіх гэтых беларусаў, якія... Так вот тут для нас ёсць самая непрыемная рэч. Тое, што нават сярод КДБ і сярод міністэрства абароны тыя афіцеры, якія за Беларусь, для іх іхняя Беларусь, яна канкурентна з Лукашенко. То бок ні з Ціхановскай, ні з штабамі, ні з Кабанчукамі, ні з кім. Яна канкрэтна ў іх канкурентна менавіта з Лукашенко. І як нам работаць у гэтым выпадку, я халера яго ведаю, тут сапраўды трэба закидываць, забывацца на гэтыя штабы ўсё. Таму што, глядзі, нават гаворыць колькі тыдняў таму з чыноўнікам польскага МЗС, які канкрэтна займаецца беларускім пытаннем. Я кажу нам, што нам трэба рыхтавацца выходзіць якраз на ўзровень нейкай трэцяй сілы. Ён так хітра усміхнуўся, кажа, это чаму трэці? Я кажу, ну як, паміж Лукашенко і Ціхановскімі? Я кажу, не, вам другую сілу трэба фармаваць, а не трэці. Няма трэці. Няма Ціхановскай внутры Беларусі. Так это кажа польскі чыноўнік. То вот зараз я так разумею, што гэты праект хутчэй адпавядае старому алгарытму. Напрыклад, УАЦ пралічвае, калі ёсць нейкая запатрабаванасць чагосьці ў грамадстве, і разумеюць, напрыклад, што на сённяшні дзень у Беларусі запатрабавана, напрыклад, узброены супраціў сярод пратэснага электарату. То што трэба зрабіць? Трэба запоўніць яго сваімі людзьмі і ўзначаліць. То бок працэс, які не можна спыніць, трэба ўзначаліць.
Вот чым яны з гэтым праектам, з Ціхановскімі, са всімі штабамі, яны зараз гэтым і займаюцца. Падабаецца нам это, не падабаецца, але ж по факту трэба лепш это Ну, усведомляць. ведаеш, Сергей, гэта такое сур'ёзнае вельмі абвінавачванне. Зараз няма іхных прадстаўнікоў, каб умяшацца ў гэтую размову. Давай як бы вось улічваць гэта ўсё. Я хачу ў цябе таксама наступнае спытацца. Вот існуе такі план перамогі Украіны. Украінцы ўпіраюцца. Яны тут на замарозку вайны ісці не збіраюцца, таму што это, в прынцыпе, пагібельная стратэгія, яны гэта разумеюць, так? Ну і все. І што ў гэтым плане перамогі Украіны? Я так разумею, максімальны дыпламатычны ціск на Расію, эканамічны ціск, там жа можна эту нафтавую трубу ім перарэзаць, у прынцыпе, так? Украіна ў НАТО і гэтак далей. Ты разбіраўся ўвогуле, што там у гэтым плане перамогі і якія перспектывы для Украіны? Ці будзе гэта рэалізавана, як ты думаеш, ці ёсць шансы? Глядзі, па-перш за ўсё, гэты план пакуль што не агучваўся. Я маю на ўвазе тое, што мусіць быць вынесена на другую канферэнцыю. У першай канферэнцыі, калі мы памятаем, быў пункт пра прызнанне непарушнасці межаў. Што ОАНаўскія законы, ўсё, што мы вот пільнуемся міжнароднага заканадаўства, непарушнасць межаў, але ж мы бачым, што гэты пункт хуценька знік. Што зараз Украіна, якія прыме, скажем так, грунтоўныя захады для... Ну, яны ўжо прынялі заход на якраз то самае. Сказать Псковщину, господи, на это. Курск? Ой, ну на Курск, да, да. Это якраз і ёсць тое, што сур'ёзна мяняе гульню. Але ж далей, давайте рэальна далей глядзець. Вот такое супрацьстаянне і такія нечаканыя крокі, это что называется танго вдвоем, два партнёра. Куды один партнёр павядзе, і ўсё будзе залежаць ад таго, што другі павядзецца ці не. То бок, напэўна, Украіна ўсё ж таки разлічвала, што якраз русакі здымуць свае войскі вот з таго накірунку, дзе яны зараз быццам бы маюць невялічкія тактычныя перамогі, і больш таго пачнуць ледзь не з Крыма сцягваць войскі. І тады б у Украіны з'явіўся цудоўны шанс заходзіць на Крым, да. Але ж это нічога не адбылося, русакі скемелі, відаць это. Ну, чаму яны пачалі падцягваць усё ж таки войскі нават з Калінінграда, з Калінінградчыны адтуль, абы не, скажем так, не вот тыя баявыя падраздзяленні, якія зараз ужо задзейнічаны ў іх на фронте. Так што бачыш, яно ўвесь час карэктуецца планы. Як бы да, кожнае, ну, в прынцыпе, ваеннае мастацтва, ж яно і ёсць у тым, каб падтрымаць адзін аднаго. Ну, але ж тым не менш, паўтаруся, танго, яно характэрнае тым, што ну, вот, адзін партнёр вот, зрабіў рух, а другі не павёўся. Ну, тады, значыць, трэба падладжвацца, да. А што вынесуць на вот этот другі саміт міра? Ну, яно ж пакуль нідзе не агучвалася, нічога не было канкрэтнай інфармацыі. Але ж, паўтаруся, Украіна вельмі сур'ёзна памяняла гульню якраз сваім заходам на Куршчыну. Яны спрабавалі яшчэ то самае, ну, наколькі я от зноўку такі з украінцамі камунікаваў, яны былі вельмі здзіўленыя, наколькі лёгка ім удалося это прайсці, яны самі не чакалі. У іх ужо загарэліся вочы, што яны могуць і Курскую атамную станцыю прыхапіць і потым патрабаваць яе абмену на Запорожскую, напрыклад. Ну, а яшчэ больш шалёныя думкі з'явіліся пра это самае, пра Брянск-18. Это менавіта сховішча ядзернай зброі, якое, у прынцыпе, недалёка там. Але ж мы бачым, што украінцам так і не ўдалося пакуль прарвацца туды на Браншчыну. Да. На што выйдзе Украіна вот менавіта перад гэтым другім самітам? Глядзі, нават калі будзе то самае прымецца рашэнне, ну вот як Еўрапарламент, мы бачылі большасцю галасоў. Мы разумеем, што Еўрапарламент можа толькі рэкамендаваць, это не абавязковае для выканання рашэння, да. Але ж тым не менш Еўрапарламент рэкамендаваў ўсё ж таки даць Украіне права наносіць удары менавіта ў глуб расійскай тэрыторыі. І от нават гэта ўжо можа настолькі памяняць стаўленне саміх расіян да вайны. Яно ж разумееш, класна, калі ты сядзіш якім-небудзь там у пензі ў сваёй, папіваеш півко і глядзіш это самае по тэлевізору, як там долбіць это Донецк. Клёва, да, Крым наш, там все наше, мы молодцы, все круто. А вот калі ты ўжо сядзіш у Курску, дзе як бы так патрахиваете от выбухов, да, ці шибы у тебе вылетают, дзе ўжо вады няма,
то ты уже начинаешь задумываться, может, ну я нахер такую войну, а? Рацыя. З чаго ўсё пачалося? З таго, што Іран перадаў Расіі ракеты. І от менавіта гэты факт стаў. Відаць, это па лініі разведак дайшло, і, відаць, амерыканцы маюць падарожнікавыя здымкі. Ну. Пасля чаго, ў прынцыпе, шырока ў свеце пайшло абмеркаванне ўсё ж такі дазволіць, а ў краіне работаць углуб па тэрыторыі Расіі. І што мы бачым? Што вот эти Пскоўская область, это склад. То бок ёсць інфармацыя пра тое, што там таксама ляжалі гэтыя самыя ракеты іранскія. То бок трэба разумець, што амерыканцы адсачылі, да, куды былі завезены гэтыя ракеты. І зараз проста украінцам будуць паказваць пальчыкам цэлеўказанне, што глядзіце, яны вот тут, вот тут, тут і вот тут вот. І Украіна ўжо апрылюдніла апрылюдніла ўжо інфармацыю, што яшчэ мінімум 7 складоў такого ж узроўню ўжо дасягае ў зоне дасягальнасці для паражэння менавіта украінскімі ракетамі. Да. То бок гаварыць пра тое, што на сённяшні дзень перамагае на нейкім там, скажем так, харкаўскім, там недзе там запорожскім, там нейкім накірунку, што Расія там мае стратэгічны поспех, яна яго не мае. Дзе пазіцыйная вайна, і калі гаварыць, што там это вот яны захапілі на 2 вёсачкі болей, то ну, это не ёсць перамога. Украінцы вельмі малайцы ў тым плане, што яны перанеслі вайну на тэрыторыю Расіі. Вот это сур'ёзна мяняе ўсю гульню. Сергею, ну я правильно разумею, что ты разлічваеш на сур'ёзную непрадказальнасць, што можа ўсяляк павярнуцца і магчымасці, што могуць быць для Беларусі цікавыя сцэнары, таксама яны ёсць. Ну, слухай, нам усім верыцца. Я вот недавно быў здзіўлены, што в адным з гарадоў, дзе вот літаральна днямі быў сур'ёзны хапун, дзе пахапалі зноўку там кагосьці з актыва. Я быў вельмі здзіўлены, калі это самае, яны дагэтуль вераць, што так а как же, ну, придет полк Калиновского, а мы им поможем, освободим Белоруссию, все. Я думаю, что такие наивные люди уже як бы так давно это вот, ну, як бы так сутыкнувшись з рэчаіснасцю, ну, процверазелі. Не, оказывается, ёсць яшчэ сярод актыва такія людзі. Глядзі, Россия не збіраецца спыняцца, это уже відавочна. Літаральна на тым тыдні вот апублічылі гэты дакумент, што Расія збіраецца павялічваць свае ўзброеныя сілы да 2 400 000. Для чаго это? Прыбалтыка это самае, тая ж маленькая Літува распрацоўвае план эвакуацыі ўсяго насельніцтва, пакуль тэрыторыя будзе акупавана. Падобнае ж это самае падобнае, ну, скажем, алгарытмы абмяркоўваюцца ў той жа Эстоніі. Тая ж Латвія асцерагаецца. То бок увесь свет немцы ўжо пачалі пагаворваць, распрацоўваць план Трэцяй сусветнай вайны. Да, усе ўжо зразумелі, што Расія не спыніцца. І нават калі это мірны дагавор на сённяшні дзень будзе падпісаны, вельмі кепска, калі ён адбудзецца з тэрытарыяльнымі стратамі для Украіны. Якраз это стане нагодай для Расіі. Глядзі, у іх як атрымалася. У 2014 годзе яны прыбеглі, адкусілі кавалак Украіны, ну і нічого ім за это не было практычна. Ну, умоўна, як бы так, ніхто на Маскву нічого не скінуў. Яны падгадавалі это самае новае свае мяска падрасцілі, узброеныя сілы падрыхтавалі. Прыбеглі ў 22-м годзе, яшчэ кавалак адкусілі. Вот для іх вельмі ласав, напэўна, было б, каб Украіна зараз Украіну прымусілі падпісаць яшчэ гадоў на 8, на 10 якое-небудзь замірэнне. Для Расіі мы бачым эканоміку, яны пераводзяць на рэйкі ваеннага часу. ВПКшныя прадпрыемствы яны падымаюць новыя, аднаўляюць старыя, а яны стараюцца іх вывесці на рэжым 24/7, то бок яны, каб яны ў 3 змены рабілі круглымі суткамі штоднёва. Но яны не збіраюцца спыняцца. Практычна ўвесь беларускі ВПК зараз уключаны ў вытворчы ланцужок расійскага ВПК. Калі можна было падумаць, што магчыма паўтарэнне 1937 года ў цэнтры Еўропы ў 21 стагоддзі. У самым страшным сне б, напэўна, не прыснілася. А вот яно прыйшло. Людзей сажаюць практычна ні за што, прычым это самае людзей, якім пад 70 гадоў ім даюць па 4 гады турмы, ну што это? Але спадзяемся на тое, што Расія ідзе да сваёй дэстабілізацыі. Сігнальчыкі ёсць, той жа непакорны Каўказ, цікавыя рэчы там адбываюцца.
Паводзіны Кадырова з адцісканнем буйных бізнесаў ужо там пішуць, што лезе на Раснафту, лезе на Газпрам, да нечага там рыхтуецца і гэтак далей. Сергею, ну, сцэнары могуць быць абсалютна розныя. Мы з табой размаўляем пра сцэнары, развіцця падзеяў, што будзе і гэтак далей. Вот у мяне пытанне як абухом па галаве. Я хачу адхіліцца вот ад аналітыкі зараз і спытацца ў цябе як у чалавека, які займаўся філасофіяй, так, пошукамі ў жыцці. Шмат часу ты правёў у Тыбеце, там духоўныя практыкі і гэтак далей. Вот мы гаворым все пра гэтыя сцэнары, што будзе. А на што мы, ідуць гады, а на што мы не звяртаем увагу? Глядзі, ну агулам на сённяшні дзень паўстае пытанне выжывання нашай цывілізацыі. Вот шчыра. Мяне, напрыклад, вельмі здзівіла то самае, вот эта операция Моссада. Да, Моссад, конечно, крутые, молодцы, да, тут ничего не скажешь. Продать то, чем знищили, это только габрэі маглі, молодцы, да. Но я прыгадываю, паколькі это першым заснавальнікам Моссада быў наш, это з Беларусі, да, то ну, это неяк дадае ўсё ж таки, да, што мы таксама прычасны. Ну, але ж тым не менш, сам факт, глядзі, хлопцы, хто на вайне, яны вот сур'ёзна, я ўжо нават не бяруся параўноўваць тое, што было 14-15, калі я сам як бы так ездзіў, медыцыну вазіў. І нават тое, што было 23-м, яно вельмі адрозніваецца таго, што 24-м. Вот это вот все, што звязана з... Калі раней, напрыклад, у мяне пад Ілавайскам загінуў вельмі мой блізкі сябар Мікола Бероза. І ягоная жонка кажа, ну добра, хоць ад кулі снайпера, не ад жалеза. Таму што тады ўжо вельмі багата людзей гінула менавіта ад арта, грады, ўсё это. І разумееш, калі ты трапляеш пад абстрэл арты чи пад это самае град, то не істотна, якая там у тебе псіхалагічная падрыхтоўка, ты там марскі кот, ці ты там это тюлень. Абсолютно не істотна. Все это нівелюецца настолькі. А зараз, глядзі, зараз вот з этими дронами, усім, што вот это малая авіацыя, тое, што лётае, яно ж прыводзіць до таго, што для аператора БПЛА это ж нават не вайна, это ж камп'ютарная гульня. Разумееш? Вот ён можа дзе-небудзь сядзець за 1000 кілометраў ад поля боя, ад ЛБС, поглаживать по голове свайго сыночка, якога ён шчыра любіць, і пры гэтым просто націскаць на кнопочку на джойстику, якая тут же знішчае вот чый госці тату, да, чый госці сына, да. Прычым ён не бачыць ні тых эмоцый, нічога ён не бачыць. Для яго это просто камп'ютарная гульня, разумееш? І вот і ўся эта віртуалізацыя свету, яна вельмі як бы так насцярожвае шчыра. Яна насцярожвае, а вот чаму я узгадаў гэтыя пейджеры Моссад, ну вот сёння яны ўвялі крытэрый, што это мусіць быць людзі з Аль-Каіды. А заўтра вот камусьці тым, хто сядзіць паміж намі і вот этим вот слаўным мабільнічкам, ну, мабільнічак, ты ж бачыць, это, напрыклад, што у тебе там это блакітныя вочки. І раптам ён вот самае нешта палічыць, што вот этой вот носьбіты блакітных вочак, яны якраз і ёсць тыя, хто замінае цывілізацыі развівацца. Все? То бок мы самі ўжо вырасцілі тое, што пагражае нашай цывілізацыі, а мы это яшчэ нават не спрабуем асэнсаваць. Прытым з удзелам беларусаў, якія ў гэтых працэсах задзейнічаныя былі ў сіліконавых далінах па поўнай праграме. Да. Вот это техноапокаліпсіс, ён ужо падкраўся. А мы гаворым пра нейкія далёкія часы, калі там это штучны інтэлект, там возьме кіраванне планетай. Яно ўжо пачалося. Вот табе ўжо паказалі, што такое чалавечае жыццё. Дарэчы, Сергею, у мяне вочы не блакітныя. Ну, слухай, ну, мы ж не ведаем, які крытэрыі будзе закладваць, каму там што ў галаву стрэльне, я ж не ведаю. Я просто кажу то, што дапускаю варыянт, што нейкі крытэрый ён для сябе ўвядзе, як бы наступныя, стануць ахвярай нейкія людзі не той ідэалогіі, ці не той колеру скуры, ці яшчэ нешта. То бок мы зусім не абаронены зараз ад усяго гэта. Нас чаму так імкнуліся мобілізаваць, кожнаму ўсучыць у рукі эту сім-картачку, яшчэ пажадана, каб ты на свой пашпарт купіў, для таго, каб ты, это ж маячок, па сутнасці, это маячок, які цябе вывучае пастаянна.
От усе ж, напэўна, заўважылі, што пачнеш ты пры сваім тэлефончыку абмяркоўваць, што ты там хочаш купіць нешта вот такое ці такое. Цераз колькі ён табе пакажа рэкламку таго, што ты хацеў купіць? Да, наступны Ну, раз адкрыеш і бо гэта ж гатова, і залежна. нават па голасе. Мяне это таксама вельмі насцярожвае. Мы яўна ідзем не тым шляхом. Мы адышлі ад адзінства з прыродай. Я разумееш, я якраз імкнуўся жыць, пакуль не мог жыць у Беларусі, я імкнуўся якраз жыць у краінах, дзе засталіся менавіта сакральныя прыродныя веды, чыстыя. Не вот это залаты унітаз, это матрыца залатога унітаза, якая ў Еўропе зараз дамінуе. А менавіта краіны, у якіх захавалася. У тым ліку я багата часу пражыў у Лацінскай Амерыцы разам з рознымі племянамі розных індзейцаў. То бок я бачу прыродныя народы, я бачу народы, якія цалкам перайшлі на кіраванне мозгам у сваім жыцці, яны ўжо душой не кіруюцца. То бок разумееш, тут сапраўды вот тое, пра што мы не гаворым, а яно вельмі важнае. Яно вельмі важнае. Калі пагаворваюць тое, што мы не першая цывілізацыя, якая на планеце была знішчана там ці патопам, ці агнём, то я асцерагаюся, што мы нічым не лепшыя за папярэднікаў. Цалкам імаверна, а я все-таки спадзяюся, што ва ўсявышняга ёсць свой план. Ну, на жаль, ва ўсявышняга ўзяць інтэрв'ю немагчыма. Сергей, шчыры дзякуй табе за ўдзел у гэтай праграме. Жыве Беларусь! Дзякуй, жыве Беларусь і слава Ўкраіне. І проста ўсім свабодным людзям зычу згадаць, да, што ўсе мы дзеці сонца.